прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амен. 20-й дзень падрыхтоўкі да прысвячэння сябе Езусу Хрысту цялаўнай мудрасці праз Марыю паводле святого Людвіка Марыя Гриньона де Монфора. Пазнаём Марыю, імкнемся прыняць Марыю так, як яе прыняў Бог. Марыя поўная ласкі. Прыйдзі, Стварыцель, Дух Святы, наведай вернікаў сваіх, напоўні ласкай з вышыні сэрцы, што створаны Табой. Названы суцяшыцелем, Ты найвышэйшы Бога дар, жыцця крыніца і любоў, і ўзмацненне нашых душ. Ты спасылаеш 7 дароў, бо маеш сілу ад Айца. Праз Сына абяцаны нам, Ты мноствам моваў прамаўляў. Сваёю ласкай асвяці сэрцы і розум нашы, і цела нам аздараві, і нашы цноты узмацняй. Ты злога духа адгані, і супакоем адары. Заўсёды за сабой вядзі, і прабачэнне грэшным дай. Дай праз Цябе Айца пазнаць, і шлях да Сына пакажы. Ты дух любові іх дваіх, верам Табе ва ўсе часы. Богу Айцу хвала заўжды, і Сыну воскрэслам. Суцяшыцелю Табе хвала на вечныя вякі. Амен. З Євангелія ад Лукі, 1 раздзел, ад 26 па 33 вершы і 38 верш. У 6-й месяц Бог паслаў анёла Габрыеля у горад Галілейскі, называны Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна аж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. Вось зачнеш ва ўлонні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, а валадарству яго не будзе канца». Тады Марыя сказала: «Вось я слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». І адышоў ад яе анёл. З кнігі святого Людвіка де Монфора трактат аб сапраўдным ушанаванні найсвяцейшай панны Марыі. Толькі Марыя знайшла ласку ў Бога без дапамогі іншага стварэння. І ўсе іншыя знайшлі і знойдуць ласку ў Бога толькі праз яе. Яна была поўная ласкі, калі яе прывітаў арханёл Габрыель. Яна была перапоўненая ласкай Духа Святога, калі ён ахінуў яе сваім ценем. Яна штодзённа, кожную хвіліну настолькі памнажала гэтую падвойную поўню, што дасягнула вяршыні найвялікшай неспасцігальнай ласкі. Такім чынам, найвышэйшы зрабіў яе адзінай скарбніцай і размеркавальніцай сваіх ласкаў, каб яна магла ўшляхетніць, узвысіць і ўзбагаціць, прывесці на прамы шлях да неба тых, каго яна захоча, каб яна магла, не гледзячы ні на што, правесці праз вузкія дзверы жыцця таго, каго яна захоча, і даць яму пасад, абаронны шчыт і царскі вянок. Езус заўсёды і паўсюль плод і сын Марыі, а Марыя паўсюль сапраўднае дрэва, што прыносіць плод жыцця, і сапраўдная маці, што яго нараджае. Велічае душа моя Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім збаўцу, бо глянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні.
бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя яго святое. І міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто яго баіцца. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных. Дабром галодных насыціў, а багатых ні з чым адправіў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрагаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. Запрашаю цяпер памаліцца святы ружанец давольную частку. Можна зрабіць гэта адразу пасля заканчэння тых кароткіх разважанняў альбо на працягу дня, калі найлепш дазваляе на гэта нам час. Прысвячэнне сябе Езусу Хрысту праз рукі Марыі.